Путенька, кто первый скажет, что, памятаете, молодь, средний возраст, а потом ветераны отраджения выступают. Что значит филомат и филарет на греческой мове? Филомат. Скажите, так, аматоры науки, филоматы, а філареты, аматары доброчинности. Вось, до этого часу адукація была привілегіяй шляхецтва, а з 18 стагоддзя ў 19 уже адукацыя пайшла ў народ. Таму яны гэту адукацыю і неслі. Філамат, аматар навукі, філарет, аматар добрачыннасці. Не прапіваць грошы, так? Не забаўляцца, не гарэлку піць, а рабіць добрыя справы для свайго народа. Такая была ідэя. Хто быў куратарам Віленскага універсітэту, калі дзейнічалі філаматы, філарэты? Гэта ён дазволіў вось гэтыя вольнасці. У расійскіх універсітэтах такіх вольнасцей там не было. А тут можна было студэнтам збірацца. Так, ну, хто скажа? Куратор Віленскага універсітэту. Ведаеце вы яго? Адам Чартарыйскі. Адам Чартарыйскі, які дазваляў студэнтам магчымасць збірацца і нейкія трошкі свабоды былі ў нашым універсітэце, якіх ва расійскіх гэтых дэмакратычных свабод зусім не было. Там была муштра, там была дысцыпліна вельмі жорсткая. Так. Францішак Малеўскі, пра якога вельмі рады вас бачыць. Пані Тэрэса, сюды, ласка, праходзьце. Это Тереса Селивончик, старшиня польского клуба Барановича. Так вось, яны пашыралі асвету. Таму і Францішак Малеўскі, якога я вам паказваў, стварыў школу, ланкастарскую школу ў Шчорсах. Што значыць ланкастарская школа? У чым ідэя гэтай школы? Ідэя простая. Школа называлася «Узаемнага навучання». Ён рыхтаваў селянскіх дзяцей 5-7 чалавек, а потым гэтыя селянскія дзеці вучылі астатніх. Школа узаемнага навучання. Селянскія дзеці, найбольш падрыхтаваныя, вучылі грамаце сваіх жа падлеткаў. Ланкастарская школа. Гэта ўпершыню зрабіў у Швейцарыі Ланкастар, ад яго і прозвішча, і называецца так вось гэтая ідэя. Польскі літуразнаўца Станіслаў Свірка назваў аднаго з філарэтаў найвыдатнейшым піянерам беларускай народнасці. Трэба назваць прозвішча гэтага піянера беларускай народнасці, хто першы не саромеўся пісаць пра сялян, пра жыццё іх, побыт, збіраў фальклор сялянскі. Чачок, конечно, правильно. У якой паэме Адам Міцкевіч напісаў гэтыя словы пра Тамаша Зана. Памятаеце, ён кіраваў філаматамі, філарэтамі, за гэта быў пакараны моцна, найбольшы тэрмін атрымаў. Я вамі кіраваў, каб збыць няволі путы, і абавязак мой за вас цярпець, за вас прыняць пакуты. У якой паэме гаворыцца пра гэта? Паэма з аднаго слова. Ёсць такая традыцыя беларуская. Дзяды. Дзяды, конечно. Так. Якая мянушка была у Ігната Дамейкі? Пра гэту мянушку ён піша у «Дзядах» у 3 раздзеле. Адам Міцкевіч. Наш Ігнат Дамейка з вёскі Мядзведка. Жыгота, правильно, Жыгота. Алесь Корнев сказаў Жыгота. Якія фатальныя словы былі напісаны крэйдай на дошцы ў Віленскім універсітэце 3 мая 1823 года. Няхай жыве Конституцыя. Як? Няхай жыве Конституцыя. Першая наша Конституція.
Правильно, але толькі Конституція згадана 3 мая 1791 года. Правильно, молодцы. Вось з-за гэтых слоў і пачалося следства. Мы чакаем вас. Вы готовыя? Наших выступов? Ці просто... Ну, мы чакаем, калі вы прыедзеце адтуль. А мы там? Приходите сюда, так? А они там нас чекают. Им, видать, не сказали, что они повинны сюда прийти. Так. Няхай жыве Конституція 3 мая 1791 года. Гэтыя словы былі напісаны, напісаў іх Міхал Плятар. А адзін з вучняў дапісаў, які прыемны ўспамін. І з-за гэтага была выклікана камісія на Васильцева, які распачаў следства, і 20 філаматаў адправілі у высылку. Спачатку яны ў базыльянскіх мурах сядзелі доўга, а 80 чалавекаў трапілі пад нагляд паліцыі. Адам Міцкевіч, Ян Чачот і Тамаш Зан напісалі на адзін сюжэт аднолькавай назвы паэтычны твор. Як называецца гэты паэтычны твор? Пісаў і Міцкевіч яго пад такой назвай, і Ян Чачот, і Тамаш Зан. Вы ўсе гэты твор ведаеце, бо вы на гэтым месцы ўсе былі. Світязянка или Світязь? Світязь, конечно, возера Світязь. Хто з філарэтаў меў мянушку кавалерыст? Один вайсковец у нас, кавалерыст. Я вам его показывал. Михал Рукевич. Вот ён меў мянушку кавалерыст. Вайсковец, які за тое, што салдаты літоўскага асобнага корпуса адмовіліся прысягнуць Мікалаю I, быў пакараны, быў прыгавораны да пакарання смерцю, але потым атрымаў 10 гадоў катаргі. Так, галоўнае месца дзеяння ў паэме «Пан Тадэвуш» – фальварак з Сапліцова. У сапраўднасці Міцкевіч апавядаў пра фальварак. За прыклад ён узяў які фальварак у паэме «Пан Тадэвуш». Ну туды, куды ён хадзіў, да сваёй каханкі. Марылі, фальварак, мераж... Не, Туганавічы, так. Вось там гэты фальварак і ўзяты за... Все, вельмі добра. Прыйшлі нашы артысты. Так. Алексеевна. Так. Алексей. Роман где? Так. Роман, ось Роман. Алена. Так. І дачка Алены. Вольга. Так, вельмі добра. Зараз, перед тым, як яны пачнуць спяваць, я попрошу выступіць нашага краязнаўцу, распавесці, якія мясціны баранавіцкай зямлі звязаны з дзейнасцю філаматаў і філарэтаў. Я хочу перед тым, як сказаць аб мясцінах, шановное господарство, сказать увогуле об значении этих людей. З лёсаў, я так лічу, гэтым перакананы, што з лёсаў лепшых сыноў айчыны складаецца і лёс бацькаўшчыны. А ён быў неміласэрны як да гэтых сыноў лепшых, так і да сыноў бацькаўшчыны. Вот. Ну, а у цэлым кожны народ, таксама лічу, все гістарычныя падзеі разглядае з пункту гледжання сваіх інтарэсаў, менавіта сваіх. Чаму? Таму што у кожнага народа свой шлях развіцця, свае героі-пакутнікі. І вот такімі героямі-пакутнікамі якраз былі філаматы з філарэтамі. Аб тым, хто такія, вам уже распавялі. Іх значэнне я доўга не буду вас затрымліваць для нас. Іх значэнне ў тым, што яны, вот гэтыя людзі, ахвяруючы сваім здароўем, сваім нават жыццём, змаглі раскатурхаць, так скажем, разбудзіць, пачаць будзіць
вот национальную свядомасць тых, хто лічыў сябе літвінамі, беларусамі, так скажем. Менавіта яны пачалі праз свае творы, праз свае зборкі, праз сваю дзейнасць вот эту свядомасць нацыянальную абуджаць. Паступова гэта было. Это не адразу адбылося, а іх накіраваў у гэтае русло наш таксама адзін з выдатнейшых сыноў айчыны, это вот Михась Бобровский. Вот это тое, что я еще писал самое первое. Теперь уже недзе крышечку мільгаюць друкаваныя слоўцы аб Михасе Бобровскім. А это вот самое первое, якое мне прыйшлося напісаць. Менавіта Михась Бобровскі даў накірунак работы філаматам і філарэтам. За што, конечно, быў переследуем, репрессированы, отправлены спочатку был в Жировичу, потом назад вернули, и в конце он закончил свое житие в Шарашово. Это сегодня Пружанский район, Брестская область, он там. Там он и похован. Так вот, филаматы с филаретами, менавіта их заслуга в том, что они разбудили великую когорту литвинов-белорусов. И Каганца, и Дунина Марцинкевича, и Франтишка Багушевича, а гэты, у сваю чаргу, натхніў яшчэ больш великае кола тых, хто сапраўды адчуваў сябе беларусамі і змагаўся за непасрэдна беларускую дзяржаву, аднаўленне беларускай дзяржаўнасці. Вот з гэтага ўсё і пачыналася. Дзякуючы ім мы сёння маем па сутнасці тое, што называем Рэспубліка Беларусь. Хаця Москва гаворыць і другія Беларусія. Увесь час і нідзе я не чуў, каб нехта сказаў інакш. Толькі Беларусія. Зразумела, куды это схіляюць. Вот мы, Рэспубліка Беларусь. Вот у гэтым плане менавіта яны заслугоўваюць пашаны. Наколькі я змог, панове, я настолькі ушанаваў памяць гэтых знакамітых людей, тых, якія датычаць вот этого Барановіцкага краю. Ну, напрыклад, у Мышы сам асабіста сваімі рукамі ставіў помнік бюст Яну Чачот. Это другі, першы у нас стаіць там же на яго радзіме у Карэліцкім раёне, а вот другі бюст зроблены Алесем Шатэрнікам. Грошы, дякую, вылучила я, выпросил, вымолил, это фабрика, птушкафабрика «Дружба», отповедно, не знайшлося, правда, тумасчик пошел на сустрач и за бесплатно спланаваў, вот у сквере там, як і Прыгожая спланаваў, але зрабіць тое, што тумасчик спланаваў, мы не змаглі. Чаму? Таму што не было грошай. І просто еле-еле выпросил я звычайную белую цеглу и звычайные сенажные плитки, якія, ну вы ведаеце іх усіх, вот там так и было зроблена сцяжынка да яго помніка, з этой цеглы выкладзены кветнікі, гэтак далей. Сёння вы можете паглядзець, там футбольное поле аплявана, абсмаркана, і ніхто нічога ніяк, ні ў якім разе. Я ўжо звяртаўся і да раённых улад у асобе намесніка старшыні по капітальнаму будаўніцтву Александру Миколаевичу, звяртаўся да наших бібліятэкараў Мышы, каб яны там прыводзілі это ў парадак. Штосьці ніхто не вельмі-то і варушыцца. Это вот так мы памятаем аб наших тых, хто сапраўды сваім жыццём, ахвяруючы, сёння павінен быць у пашане. А, дарэчы ж, ён сама больш і прасядзеў, і сама больш і пакутаваў на катарзе, пасля ў яго здароўя не было. Ну, а пасля ўжо сюды прыехаўшы, жыў ён у Бартніках, жыў ён у Вольна, жыў ён у гэтым, ой, наш працуе, Василий Михайлович працуе Цешаўлі. Вот, отповедно, ну, мы, конечно, этим сегодня мало. Ну, а тем не меньше, я у музеї, вот, які створаны, запрашаю вас, може, кто-то з вас побуде. У нас у літературно-этнографічному музеї вельми пригожий білоруський куточок, такі утворені, ви не пошкодуєте. Русіни, приїжджайте, так само.
там. Ну, відповідно, заўсёды, калі я праводжу, так скажем, экскурсии, а экскурсий много там, то я заўсёды пачинаю з філаматаў, з філарэтаў, іх менавіта так. Бо кажуть, до того часу живуть люди, пакуль аб іх вспоминают. Калі аб іх вспоминают, відповідно, яны живут. Вот. Что далей, мне здаецца, что мало, вот тут моладзь ёсць, і я думаю, что она можа калісьці зоймецца менавіта тэмай ролі романтызму у стверджанні і у стварэнні народнай волі, беларускай народнай волі, і адпаведна у стверджанні нацыянальнай свядомасці, тому што ў нас гэта як і філаматы, і філарэты у літаратуры і ў гісторыі не вывучаны, не даследаваны поўнасцю, а толькі зрэдку недзе там стрічкамі падаюцца, так і менавіта вот гэтая тэма романтызму, ролі романтызму, это дужа ва ўсіх народаў романтызм спачатку пачынаецца з романтызму і даходзіць да таго, аб чым марыць народ. Так заўсёды было. Вот все, я думаю, что вы зразумелі ролю філаматаў і філарэтаў, якія вот мы сёння павінны шанаваць. Вот так, імёны іх Дякую, шанаваць. Михайло Зепович великий. Ну а зараз нашим менским гостям слово передавать. Мы такие, ведаеце, вельмі самадзейныя артысты. Можа быць, дажывем до того часу, калі будуць наши артысты сапраўдна займацца філаматаў і філарэтаў, пакуль што гэта поўная, абсалютна ўсё добраахвотна. Ну, але вось так апынулася, што гэтая тэма нас зацікавіла. І, па-перше, рады ўсіх вітаць, мы рады ўсіх вас вітаць. Вялікі дзякуй за запрашэнне. Сапраўды, зямля, вот одна справа ў Менску, нешта такое вот, прэзентаваць зусім іншае на той зямлі, дзе якраз многія з гэтых людзей сапраўды жылі, хадзілі, тварылі. І добра, што ўжо шмат было сказана пра філаматаў, пра філарэтаў, пра іх значэнне. Мы пра гэта казаць не будзем. Я адразу скажу вось нагода, чаму ўвогуле з'явіўся гэты праект. Праект, в прынцыпе, я б назваў песні філаматаў і філарэтаў. А рэч у тым, што вядома было ў гісторыі, што філаматы, філарэты, сябры гэтых таварыстваў шмат спявалі. Бо, ў прынцыпе, у іх вялікую частку у іх дзейнасці займалі такія нефармальныя маёўкі, нейкія сустрэчы сяброўскія і гэтак далей. Яны не толькі чыталі адзін аднаму вершы, яны не толькі абменьваліся нейкімі думкамі, яны яшчэ і умелі і павесяліцца, ў прынцыпе, і самі пісалі гэтыя песні, самі для іх знаходзілі музыку і самі ж спявалі. Але, наколькі я ведаю, да нядаўняга часу невядома было, як яны іх спявалі. В прынцыпе, ёсць тэксты, ёсць вершы Чачота, ёсць вершы Міцкевіча. Вядома, што гэта песні, але на якую мелодыю. І вось не так даўно, некалькі гадоў таму, Святлана Немагай, гэта наш маладая музыказнаўца з Змянскай акадэміі музыкі. Гэта яе кніжка, правда, пра Агінска, але тут пра многа іншае таксама, 19 стагоддзя. Знайшла ў віленскім архіве, адносна выпадкова, бо яна шукала не гэта, знайшла сшытак Брыгіды Свентажэцкай, жонкі Тамаша Азана. Калі Тамаш Зан вярнуўся са ссылкі, гэта ўжо 40-е гады 19 стагоддзя, ён ажаніўся на досыць маладой дзяўчыне, Брыгідзе Свентажэцкай. Яны пэўны час жылі разам, і ў 1855 годзе ён памёр. І якраз у гэтым годзе яна, нібыта як помнік свайму мужу, ёсць такая версія, запісала песні, нотамі тыя песні, якія ён спяваў, у сям'і, можна сказаць. Тыя песні філамацкія, філарэцкія, якія ён памятаў, а Тамаш Зан якраз усе пішуць, што ён меў добры голас і што ён добра спяваў. Вось ён і запомніў фактычна. Ён быў і аўтарам, можна лічыць, музыкі з некаторых гэтых песняў. Яна запісала іх нотамі у сшытачак, і гэты сшытачак удала, шчасна праляжаў 150 гадоў, пакуль яго знайшла Святлана Немагай.
І в гэтым шытку, ну, напэўна, не ўсе песні, але многія з іх там ёсць. І мы можам зараз ужо досыць дакладна сказаць, на якую мелодыю, на якія мелодыі яны спяваліся. І мы просто, там недзе больш за 10 тых песень, 15, прычым яны вельмі розныя, пачынаючы ад тых, якія сапраўды спяваліся філаматамі, і да тых, якія, напрыклад, былі напісаны на вяртанне Тамаша За. Это ўжо сярэдзіна 19 стагоддзя. Яны ўсе аб'яднаны пад адной вокладкай. Вось, мы ўзялі не ўсе. Ну, адразу трэба сказаць, да, як проста калі толькі пачуў пра гэта, мяне надзвычай зацікавіла, я вырашыў, што трэба гэта агучваць. Таму што галоўная задача, мабыць, ну, усе трошкі ўжо нешта чулі. Там пра Міцкевіча, хаця б, напэўна, у школьнай праграме гэта ўсё ёсць. Але гэта ўсё нейкая гісторыя, мне здаецца, ну, для многіх, для большасці людзей гэта такая вельмі далёкая гісторыя з аднаго боку, з іншага боку яшчэ і не наша гісторыя, а польская, ўсё, так? І што мяне абсалютна для мяне непрымальна у тым сэнсе, што, па-першае, яна такая ж польская і беларуская, калі, ну, так, асцярожна. Па-другое, гэта ўсё не так даўно было. І калі і больш таго, гэта людзі, якія былі далёка наперад свайго часу, можна сказаць, і калі чытаеш іх творы, вось, і розныя перапіску і так далей, то разумееш, што, ў прынцыпе, это мы, напэўна, ад іх адсталі. У сэнсе. Сьогодні вас співаць, людзі засынаюць. Не, в прынцыпе, гэта вот амаль усё. Для пачатку, значит, ну, сапраўды, тут программа на 5 гадзін, але мы просто паспяваем. Мы паспяваем песні, якія мы падрыхтавалі. Так я хацеў сказаць, што задача была, яны ўсе на польскамоўны тэкст напісалі, так? А перш за ўсё мне хацелася знайсці беларускія тэксты, каб ужо працаваць з беларускім. Тут, ну, гэта не выключае таго, што можна спяваць польску, напэўна. Это ўжо наступны крок будзе, каб адчуць, як яны гучалі сапраўды у іх выкананні. Хаця мы ведаем, што Чачот пісаў і на беларускай мове песні, яны былі найбольш папулярныя у іх, ведаеш. Ну і, да, мы пачнем з двух такіх весёлых. Да, не забывайте, что они были студентами. Ну вот, да. Песни студэнцкіх гадоў. Песні вельмі такія жартоўныя і в прынцыпе, яны вядомыя. У перакладах ужо, перакладу ў асноўным Кастуся Цверкі на беларускую мову. Понеслась. Ну ладно, потым калі яшчэ што-небудзь успомню. Музыка гэтых песняў народная, беларуская народная, першых двух. І у Чачота там пазначана музыка Крывіцкая. Мы яе трошкі так аранжыравалі, но, в прынцыпе, вы пазнаеце гэтыя песні народныя. Што старыя завар'яты мелюць без прычыны, быццам час свой марна трацім мы каля дзяўчыны, быццам час свой марна трацім мы каля дзяўчыны. І ўсё пхнуць нас да работы, хватала не знаю, што да працы я ахвоты без дзяўчат не маю, што да працы я ахвоты без дзяўчат не маю. З любой стрэнуся бывае, прыгарну к сабе я, сэрца радасцю палае, галава яснее, сэрца радасцю палае, галава яснее. Жыць тады сябры ахвота, хораша наўкола, мигом робится работа с песнею веселой, мигом робится работа с песнею веселой. Дык мяліце ж без прычыны, вы старыя людзі, вас паслухаем тады мы, як дзядамі будзем, вас паслухаем тады мы, як дзядамі будзем. Насамрэч, наша ідэя была ў тым, каб спявалі ўсе. Я ледзь не забыўся. Вось наступную песню я просто прапаную. У нас тэксты падрыхтаваны, у нас усё ёсць. Калі вот нехта адразу зможа так уключыцца у мелодыю, калі ласка спявайце з намі, то гэта будзе
спавядаць таму, што было тады. Бо там же ніхто ж не вучыўся, там не оперныя спевакі былі, а самыя проста звычайны студэнт. Тут, на жаль, 5 тэкстаў, да? І Преч сум. Лиш щодра вино ти стой. Реч. Ну, ще рано. Преч, преч, смуто ти лиш щодра вино ти, а кавіта повні шклянки для сябров і для каханки, для сябров і для каханки. І, брати, веселіся, скачи, не целіся, ранку ще ці причекаєм, а що випіта, то маєм, а що випіта, то маєм. Ходишь, дорогая, сердце изнемогает, так тебе закружить станет, сил в ножичках не станет, сил в ножичках не станет. Скрипач справу знає, паване заіграє, з наших танців самий важний, урочистий і поважний, урочистий і поважний. Йом навеє згадки, що ми, тих нащадки, хто хотів, так само справно, з ворогами бився славно, з ворогами бився славно. Нельга шляхта, братці, годность нам губляти, споживши сотні шклянок, за здоров'я всіх коханок, за здоров'я всіх коханок, за здоров'я всіх коханок. Нечто никто не подпевал, Не налили еще просто. Ось наступна пісня. Мы ж А все сегодня у нас ну да. Значить, наступна пісня так само. Ну, тут ще ніхто про горелочку, а то молоко, да молоко. А от зараз буде і молоко. Сказав ніхто коров. Зараз буде про молоко. Ось, ну, у меня тут раздруковки есть, но я просто своими словами скажу. Есть успомин, по-моему, Томаша Зана, стена от нескольких человек, вот про одну из этих маевок. По-моему, это был... это была імпреза при поднесенні вянца Томашу Зану. Томаш Зан був один з лідерів, ну якби старшиня товариства філоматів був Юзеф Яжовський, а ось товариство філаретів, промянистих, такі широкі от эти організації, вот там уже був лідером Томаш Зан. І в одну з цих майовок йому вирішили вручити знаки пошани від студентів при піднесенні венца і перстня. Ось. Це все описано досить подробязно, як це відбувалося, це все під Вільнею, там у різних пригожих місцинах відбувалося. І ось там якраз вони справді пили молоко по успомінах. І ось там якраз Ян Чечот менавіта до гэтай імпрэзы напісаў песню. Так само такая дзіўная рэч, што зараз у Беларусі вельмі шмат студэнцкіх таварыстваў, ведаеце, таксама з'явіліся ў 90-х годах. І ў Мінску таксама шмат. Вот я, напрыклад, з таварыства этна мінскага, гісторыка-краязнаўчага пры універсітэце культуры. І як не дзіўна, традыцыі якім дзіўным чынам аднаўляюцца. Мы таксама пілі малако па традыцыі і падносілі яго нашаму лідару, Паўлу Каралёву, в свой час. Правда, згушчоным. Часы меняются. Да. Так, вот тут нам, до речі, не так роздали. Може бути, хтось жадає співати, ми метанакіровано даємо текст. Не, може роздали, не ми там. Короче, кто хочет спевать, будь ласка, спевайте. Краще тих, хто не співає. Потому что, в принципе, это досить просто. Все песни, они различаны на великую колькость отдельных. Музыка так само народная, але трошки інша. Не дали про молоко. Вернуться яків нам тыя, калі рэкамі ліліся, малако мяды густыя, людзі
солодко жили все, в сердце у них были бы из меду шестини молочной души, что нигде не знали зроду, смуток дум их не тянувши. Не трубил никто в цноте, не уважал в цнота пыху, можно широ по охоте, ширю доброе потиху. Не манила продку хвала, твое не дбал доброты, а чинил он, что казало, сердце полное щедроты. Снова вернулся веки нам ты, кай реками лилися, молоком мяды густые, люди солодко жили все, как мы ехали, вздыхали, по веках их под ветрами, аж покулю все не стали, филаретами братами. Как мы вернулись сегодня, золотый свой век гурмою, дружбе вечной бездонне, ой, солнцем нашим рою. Дружба эта меж не зная, просветлие на простое, сердце наше спало и мняе, молодую моц картуе. Верну веки нам тыя, наскнувши звонко ввыси, молоко мяды густые, нам рекою полилися. Молоко яд нас приміти, як знак веку золотого, зими з медом у блакити, хай вяжить своя дорога. Зими з медом у блакити, хай вяжить своя дорога. Ладно, можу зал. Товариство гэта былі мужчынскі. Ось, дзяўчат там не было. Что их, по-моему, и в Віленском университете, если не помиляюсь. Значит, товариства были мужчынские, але натурально без дзяўчат не абыходзілася. И вядомыя імёны, ну, найменш два імені таких славутых. Это, конечно, Мадэля Верашчака, это каханая Адама Міцкевіча, дзякуючы якой, напэўна, у многім і з'явіліся усе гэтыя многія яго выдатныя творы. Вось. Ну а другая дзяўчына, таксама вядомая з перапіскай, у якой былі закаханыя як мінімум два філаматы. Гэта Зося Малеўская, сестра Францішка Малеўскага. Ёсць вершы, прысвечаныя ёй і Яна Чачота, і Тамаша Зана. І вось, они, як, по-моему, ніводзін з іх, ну так лёс склаўся, што яны абодва былі высланы, і, в прынцыпе, нічога не выйшла. Дык вось, мы, напэўна, пачнем з песні, там у нас ёсць адзін сюрпрыз, але мы пачнем з песні, прысвечанай Зосе Малеўскай, верш Яна Чачота, а музыка знакомитой пианистки Марии Шимановской. Пусть дальше. Так, это ты будешь. Песенка «Багалица». Это уже с претензией на классичный твор, так что мы... Так что не судите строго. Да, как хочешь. Кветка, гэта казка, бо яна трымала. Ах, волошка з красак, краска, бо яна сорвала. Бо яна трымала
солодкие брусницы, ой, она збирала. Ах, як мед вода в скриниці, ой, она достала. Ой, она збирала. Ой, она достала. Ах, бесценный той шнурочек, ой, она родила. Ах, наймилый той листочек, ой, она сгубила. Ой, она родила. Ой, она сгубила. Ах, як тут сядеть приємно, ой, она сядела. Ах, як скрозь усё таємно, ой, она тут пела. Ой, она сядела. Ой, она тут пела. А ось зараз буде сюрприз. Хутка. Ну для гэтага нам трэба будзе, можа быць, я не ведаю, калі это не вельмі складана, падысці дадому, тому што калі вы уважліва чыталі ўспаміны пра Міцкевіча конкретно, так, то там есть такі эпізод, што это самая Марыя Верашчака сядала за фортепіано, іграла одну беларускую песню народную. І гэтая песня настолькі спадабалася Адаму Міцкевічу, што ён пасля гэтага, в прынцыпе, і закахаўся. Правда, яны падкупілі ахову, як гаворыць крыніцы, і маглі, ў прынцыпе, хадзіць у госці адзін да аднаго, збірацца, нешта спяваць, як і раней, пакуль нехта стаяў там і вартаваў, каб не прыйшоў начальства. Так што добрыя людзі былі. І у васьмілетку ў турме таксама былі створаны некаторыя песні, вершы. Вершы, ну і яны ж песні. Напрыклад, Тамаш Зан написал на мелодию украинской народной песни такий ось твор. Присвячений, напевно, так само Зосі Малевській. Яка назва? Назва пісні? Кабардине мені хвилин. А ми, ну от, так само. Пісня народна. Не пам'ятаю. Каварлиные мне крылы тут же п'яхай з губа Полетел праз небо схилы до тебе
любай, сердце в жалю смутку, в очі без тебе, дзяўчына. Ні мае, ніби та ночі, ніби год хвилина. Покуль жить мне Бог дозволить, буду закаханы. У няволі, у нядолі я тебе адданы. Нас разлучаць назаўсёды, з іншым шлюб твой будзе. Ды цябе праз дзён чароды сэрца не забудзе. І калі ў знямозе крылы я складу пад жвірам, моздыхнеш пасля магілы, так кахаў ён шчыра. А другую песню я поспеваю сам. Так само остальные. Не-не. Был яшчэ сярод філарэтаў такі хлопец Антон Эдвард Адынец, які таксама пісаў вершы, но ён не стаў вялікім паэтам, але ён стаў досыць вядомым публіцыстам. І што цікава, ён пражыў доўгае жыццё, гэта было таксама немало. І ён быў адзіным, па-мойму, з філамата, з той браці, з таго сяброўскага кола, хто сустрэў Ігната Дамейку, калі ён вярнуўся ў 84 гады, пражыўшы вялікае, доўгае жыццё, стаўшы нацыянальным героем Чылі і гэтак далей, калі ён вярнуўся на радзіму, у свой маёнтак. Вось тут, па-мойму, нават у Варшаве яго сустракаў менавіта Антон Адынец. Яны ў Баранычах пасадзілі дубы. Яны ёсць? Ёсць. У Крашыне гэтыя дубы зараз. Да, у Крашыне. А гэта верш, які быў напісаны таксама ў турме, вельмі аптымістычны. Таму там згадваюцца і вядомыя імёны іншыя. Паклад Кастрыча Цвіркі. А, музыка моя. Потому что все астатняе, што гучала дагэтуль, гэта было аўтэнтычна. А гэты верш я не знайшоў, але мы яшчэ не развучылі. І ўвогуле я сваю песню напісаў раней, чым знайшоў. Так што вот тое, што дадалася. Прэч ад нас, прэч смутку хмары, лепш падымем хвелю чары, вышэй голаў, хай вясёла, тут ляціць наш час. Ці памогуць нараканні нашы ўперадзе світанні, добрым людзям добра будзе, сонца стрэне нам. Добрым доля хай спрыяе, а ліхіх хай Бог карае, хто пачцівы, той шчаслівы, той на вышыні. З намі будуць нашы леты, віват браці філарэты, сцерпім мужна, з песняй дружнай мы няволі дні. Наливай жа чары Стасе, часу шмат яшчэ ў запасе, хай адда нап'ем зазана, віват там аж сам. Ёсць яшчэ на свеце цнота, хто ж больш годны за чачота, ем за Яна ўсе з пашанай, віват чачот Ян. За Міцкевіча здароўе, хай нас тут усе жыць зноў ён, нам надзеі ўсім навее, боскай людні гук. Зноўку нашу скінем шклянкі, п'ем за вас цяпер каханкі, шмат губляе, хто не знае ласкі мілых рук. Пасядзім яшчэ паўхвілі, тост жа мы адзін забылі, зноўку нашу скінем чашы, віват вам і мне. Спаражнілі чары ўсе мы, ну а з імі вершаў тэмы, ды і вершам не завершым мы гамонку не. Ды і вершам не завершым мы гамонку не. Браво! Ну, товариства были зачинены, все филоматы, филареты были выключены из университета, 20 самых небяспечных злачынцаў, по 10 філаматаў, 10 філарэтаў былі высланы назаўсёды у Расію,
Ну, з іх, може бути, толькі некаторыя. Ну, в прынцыпе, от Чачот змог вярнуцца і Тамаш Зан, але ўжо тады значна пазней, калі ўжо было, в прынцыпе, ўжо позна. А неўзабаве праз 10 гадоў быў зачынены і Віленскі універсітэт, трэба сказаць. Так што пачатак, гэта быў пачатак канца, в гэтым сэнсе. З аднаго боку, это вельмі сумная гісторыя, з другога боку, ўсё-такі гэтыя людзі не зніклі, яны не згубіліся, там, не прапалі, яны на тых месцах, куды іх закінуў лёс, яны сталі там знакамітымі навукоўцамі, даследчыкамі, паэтамі і так далей. Фактычна кожны з іх нечага дабіўся. Ну, это вядомыя такія прыклады, ну, пачынаючы ад Міцкевіча, які стаў нацыянальным паэтам, не ведаю колькіх народаў адначасова. Гэта Ігнат Дамейка, які стаў нацыянальным героем Чылі. Гэта Тамаш Зан, які папрацаваў у Расіі і адкрыў там паклады золата, нафты, меднай руды, якія дагэтуль выкарыстоўваюцца паспяхова. Гэта Юзеф Кавалеўскі, які стаў рэктарам Казанскага універсітэта. Ну і гэтак далей. Насамрэч можна доўжыць гэты спіс. І таму, в прынцыпе, адукацыя плюс, может быть, нават не столькі адукацыя, колькі вот гэта іх сяброўства, якое яны пранеслі праз усё жыццё, далі ім сілы, далі ім натхнення, каб не зламацца, а все-таки рэалізавацца, наколькі это было магчыма. А песня просто до того, что песня на словы верша Чачота, написаны уже в конце, по-моему, 20-х годов, уже в ссылце, и музыка, хутчэй за ўсё, Тамаша Зана. Скажи ты мне, батыр, якое сонца тут цябе пячэ больш у тваёй старонцы, тое, што на небе над табой гуляе, ці што вочы ясноту на цябе ўздымае, на цябе ўздымае. Сонце з неба голаў, а пячэ ці палец, любая ж пастушка жарам сэрца паліць, і пыцень шырокі схова ад прамення, ад агнюшка хання досыгы збавення, досыгы збавення. Ну, товариства были зачинены, все филоматы, филареты были выключены из университета, 20 самых небяспечных злочинцев, по 10 филоматов, 10 филаретов были высланы назаўсёды у Россию. Ну, з іх, может быть, только некаторые. Ну, в принципе, вот Чачот змог вярнуцца і Тамаш Зан, але ўжо тады значна пазней, калі ўжо было, в принципе, ўжо позна. А неўзабаве праз 10 гадоў быў зачынены і Віленскі універсітэт, трэба сказаць. Так што пачатак, гэта быў пачатак канца, в гэтым сэнсе. З аднаго боку, это вельмі сумная гісторыя, з другога боку, ўсё-такі гэтыя людзі не зніклі, яны не згубіліся, там, не прапалі, яны на тых месцах, куды іх закінуў лёс, яны сталі там знакамітымі навукоўцамі, даследчыкамі, паэтамі і так далей. Фактычна кожны з іх нечага дабіўся. Ну, это вядомыя такія прыклады, ну, пачынаючы ад Міцкевіча, які стаў нацыянальным паэтам, не ведаю колькіх народаў адначасова. Гэта Ігнат Дамейка, які стаў нацыянальным героем Чылі. Гэта Тамаш Зан, які папрацаваў у Расіі і адкрыў там паклады золата, нафты, меднай руды, якія дагэтуль выкарыстоўваюцца паспяхова. Гэта Юзеф Кавалеўскі, які стаў рэктарам Казанскага універсітэта. Ну і гэтак далей. Насамрэч можна доўжыць гэты спіс. І таму, в прынцыпе, адукацыя плюс
может быть, нават не столькі адукацыя, колькі вот гэта іх сяброўства, якое яны пранеслі праз усё жыццё, далі ім сілы, далі ім натхнення, каб не зламацца, а все-таки реализоваться, наколькі это было магчыма. А песня просто до того, что песня на словы верша Чачота, написаны уже в конце, по-моему, 20-х годов, уже в ссылце, и музыка, хутчэй за ўсё, Тамаша Зану. Скажи ты мне, ты да якое сонца тут цябе пячэ больш у тваёй старонцы, тое, што на небе над табой гуляе, ці што вочы ясноту на цябе ўздымае, на цябе ўздымае. Солнце з неба голаў, а пячэ ці палец, любая ж пастушка жаром сэрца паліць, і пыцень шырокі схова ад прамення, ад агнюшка хання досыгы збавення, досыгы збавення. Сборника Бригиды Свинтажецкой. И в принципе, ну, я не ведаю, ці падрыхтавалі гаспадары вітальную песню Тамашу Зану, якую мы дасавалі. Я уволен. А я хотел Мы рыхтаваліся. Зато не зачиняется. А чем можно? Она не из этого. То я не умею. Правда, гэта будзе акапела, што мы не падрыхтавалі акампанемент. Но я думаю, што мы справімся. Гэта песня таксама вельмі цікавая. Вось калі вярнуўся Тамаш Зан на радзіму ў 40-е гады, для яго падрыхтавалі такі вельмі урачысты прыём. Ён быў сапраўдным героем для тых, хто яго ведаў тады, для тых, хто чуў. В прынцыпе, філаматы вельмі хутка сталі легендай яшчэ пры жыцці, можна сказаць. І вось гэта песня, верш яе Габрыэлі Гюнтер, гэта даволі вядомая такая жанчына, вядомая сваімі мемуарамі, кузыня, Габрыэля Кузыня. Вось гэта пераклад Васіля Сёмухі. А музыка вядомага таксама графа Константина Тузенгауза, які валодаў паставамі, які быў славутым арнітолагам. Менавіта яго сам ён яшчэ пісаў і прыгожыя песні. Так што, я туды. Зараз мы паспрабуем выканаць. В прынцыпе, ну яны маглі. Гэта трэба хапануць. Ну давай, здравствуй. Давай. Там уже спевать. Разом. Широй доброти, кто да узор, жить мы повинны, кто молодые, в сердце захватил, стать, значит, снова ты, шлях беспохибный, прикладный майстер, прикладный майстер, прикладный майстер, попал тебе.
Що за пориви чистые сердца не зразуміти мусів на вонки, з'їхать надовго, як паняверца, у край чужинський з родной сторонки. Бедный выгнанец, бедный выгнанец, бедный выгнанец, ён пред суддёй стоит и безвинно вернется на життєве свято, прийме айчина родного сына, а свет ученый мудрого брата. Светлый герой наш, светлый герой наш, светлый герой наш, хвала Тебе. Вдячним словом, спевом пяшчоты, вучить кохать жанчын мила тайна. Кто славить верность, юные цноты, лишом их бачить Божья тайны. Чулый поэте, чулый поэте, чулый поэте, хвала Тебе. У свете лживым здолел жить свято и не заплямил дух свой спокусой. Кто не зачлился, смог бачить брата, кто споткнется правды Иисуса. Чистое сердце, чистое сердце, чистое сердце, хвала